Якую бяду не заўважыў Лукашенка, што не так з паводзінамі яго сыноў, а таксама які небяспечны сцэнарый хутчэй за ўсё чакае Беларусь. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дрон прыляцеў у яшчэ адзін беларускі пасажырскі аўтобус. Гэта зноў адбылося ў Бранскай вобласці Расіі, але на гэты раз на мытным пераходзе Чырвоны камень на мяжы з Беларуссю. Вядома, што аўтобус, унутры якога знаходзіліся 2 кіроўцы і 12 пасажыраў, рухаўся з Мінска ў Анапу праз Гомель-Добруж. Удар прыйшоўся ў бакавое шкло кабіны, і папярэдне пацярпелі 3 чалавек, 2 з якіх цяпер знаходзяцца ў цяжкім стане. Усіх беларусаў, у тым ліку і параненых, ужо вярнулі на радзіму. Ну а ў Пінскім раёне чулі выбухі каля так званай вайсковай вышкі, як яе называюць мясцовыя жыхары. 1 ліпеня блогер Павел Анушка заявіў, што паводле яго інфармацыі з некалькіх крыніц у вёсцы Парэчча Пінскага раёну быў знішчаны рэтранслятар. І калі што, гэтая вёска знаходзіцца усяго за 35 кіламетраў ад украінскай мяжы. Журналісты партала «Зеркала» дазваніліся ў адну з арганізацый Парэчча, і там выбухі пацвердзілі, цытата: «Гэта было учора і пазаўчора. Тыпу збівалі дроны. У нас там каля калгаснага двара стаіць вайсковая вышка. Вось яны і збівалі. Учора 3 разы і пазаўчора 3 разы такое было, тыпу як выбух». Канец цытаты. Таму выглядае, што украінцы не схлусілі, калі сказалі, што уключаць тыя рэтрансляторы беларусы больш не будуць. Тым часам Лукашенка маўчыць пра ўсе няўзгоды, якія адбываюцца ў краіне за час яго адсутнасці, і працягвае сваё паўднёва-ўсходняе турнэ. Аказалася, што ў Інданезію ён узяў адразу 2 сваіх сыноў, не толькі малодшага Мікалая, але і сярэдняга Дмітрыя, а таксама цэлы атрад рознага роду чыноўнікаў і міністраў. Акрамя чаканых міністра замежных спраў Рыжанкова да віцэ-прэм'ера Каранкевіча, у гэтую камандзіроўку паехалі кіраўнік міністэрства аховы здароўя Хаджаю, міністр сельскай гаспадаркі Горлаў ды адказны за ваенна-прамысловы комплекс Дмітрый Пантус. Прычым адметна, што Дмітрый Лукашенка стаяў у адным шэрагу з усімі чыноўнікамі, а вось Мікалай за іх спінамі, як бы падкрэсліваючы гэтым свой іншы статус. Ва ўрачыстым вітанні з пацісканнем рук беларускай дэлегацыі малодшы Лукашенка ў адрозненні ад свайго брата таксама не ўдзельнічаў. Ну і не абышлося без камічных момантаў. Так, пасля рытуальнага падпісання дакументаў Лукашенка падарыў інданезійскаму кіраўніку прабова субіянта сваю ручку, чым яўна таго здзівіў, але парадаваў. Ну, а ўжо на перамовах Лукашенка выпісаў свайму суразмоўцу вось такі нечаканы комплимент. Господин президент, мы за короткий промежуток времени знакомства стали самыми близкими друзьями. И я сегодня утром подумал, что-то у вас такое есть, что притягивает к вам людей. Ды і ўвогуле, ці то ад спёкі, ці то ад стомленасці, гэтым разам кожная фармулёўка Лукашэнкі гучала горш за іншую. Напрыклад, вось такімі словамі ён заклікаў інданезійцаў да супрацы. Вы можете с территории Беларуси работать в Европе, и мы окажем вам в этом всяческую поддержку. Мы с вами друзья, и будем в связи с этим делать все необходимое, чтобы вы когда-нибудь не пожалели о том, что с нами связались. Таксама адзначыўся кіраўнік Акадэміі навук Уладзімір Каранік, які папазіраваў у інданезійскай кашулі, распісанай у нацыянальным стылі пад назвай «Батик». У такім строі кожны ўзор і колер маюць сваё значэнне. Пэўныя арнаменты раней маглі насіць толькі члены каралеўскіх сем'яў, ну а іншыя прызначаныя для вяселляў, нараджэння дзяцей ці нават пахаванняў. Праўда, што азначаюць арнаменты на кашулі Караніка, мы, на жаль, не ведаем. Пасля ўсіх інданезійскіх мерапрыемстваў Лукашенка ў той жа дзень паляцеў у М'янму, дзе ў яго была запланаваная сустрэча з кіраўніком хунты генералам Мін Аун Хлайнам. Калі інданезійцам Лукашенка абяцаў прадукты ўгнаенні і трактары, то ў М'янме, хутчэй за ўсё, ён прапаноўваў ужо зусім іншыя тавары. Бо ў гэтай краіне з 21 года фактычна ідзе грамадзянская вайна, і цяперашняе кіраўніцтва краіны прыйшло да ўлады якраз у выніку ўзброенага перавароту, калі вайскоўцы адхілілі дэмакратычны ўрад і арыштавалі яго лідараў. Акрамя таго, адметна, што паводле сэрвіса Flight Radar Лукашенка правёў у М'янме усяго толькі 3 гадзіны, пасля чаго тэрмінова паляцеў у Мінск.
Украінцы працягваюць біць па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах, ну а расіяне адказваюць на гэта ударамі па мірных людзях. Уначы зноў адбылася маштабная атака на украінскія гарады, падчас якой было выкарыстана больш за 70 ракет розных тыпаў і амаль 5 сотень беспілотнікаў. Асноўнай цэллю стаў Кіеў, дзе загінулі як мінімум 20 чалавек і яшчэ каля сотні атрымалі раненні. Праўда, пакуль не зразумела, чаго менавіта Крэмль хоча дабіцца гэтымі страшнымі дзеяннямі, бо варыянтаў тут па вялікім рахунку толькі два. Альбо Масква хоча такім чынам прымусіць Кіеў пайсці на мір на расійскіх умовах, альбо Пуцін вырашыў проста метадычна знішчаць усё, што можа, і працягваць вайну да апошняга. Тым часам эксперты лічаць самым небяспечным для Беларусі якраз такі сцэнарый, пры якім Расія атрымае адчуванне перамогі ва ўкраіне. Бо калі вайна нарэшце скончыцца, то гэта яшчэ не будзе азначаць, што Беларусь аўтаматычна атрымае шанец вярнуцца да нармальных адносін з Еўропай. Наадварот, менавіта пасля спынення баявых дзеянняў для Мінска можа пачацца новы і не менш складаны этап. Пра гэта гаворыцца ў даследаванні, падрыхтаваным беларускім аналітыкам цэнтра Sense Analytics Артёмам Шрайбманам, Львом Львоўскім з Бюрок, а таксама экспертамі з iSans. Аўтары не спрабуюць прадказаць будучыню, а разглядаюць тры найбольш імаверныя сцэнарыі развіцця падзей пасля магчымай мірнай дамовы паміж Украінай і Расіяй, а таксама аналізуюць, што кожны з іх будзе азначаць для Беларусі, Еўрапейскага Саюза ды ўсёй сістэмы бяспекі ва ўсходняй Еўропе. Разам з тым, гэтыя сцэнарыі пабудаваныя на шэрагу дапушчэнняў, якія могуць не спраўдзіцца. У прыватнасці даследчыкі зыходзяць з таго, што Лукашенка захавае стабільную ўладу і сваю сістэму ўнутры Беларусі. Хаця апошнія гады паказалі, што падзеі ў рэгіёне могуць развівацца значна хутчэй, чым прагназуюць нават самыя асцярожныя аналітыкі. Галоўная выснова даследавання даволі простая. Заканчэнне вайны не азначае заканчэнне беларускага крызісу, а лёс Беларусі будзе залежаць ад таго, на якіх умовах скончацца баявыя дзеянні. Пры гэтым нават пасля міру наша краіна можа не стаць самастойным гульцом, а застацца моцна залежнай ад Расіі ў пытаннях бяспекі, эканомікі ды палітыкі. Эксперты разглядаюць тры базавыя варыянты развіцця падзей. Першы – гэта захаванне статус-кво. Вайна працягваецца да канца 26-го года, фронт амаль не змяняецца, а ніводзін з бакоў не здольны навязаць праціўніку свае ўмовы. Захад працягвае падтрымліваць Украіну, але ўсё большую ролю пачынаюць адыгрываць унутрыпалітычныя праблемы Злучаных Штатаў і Еўропы. Санкцыі супраць Расіі і Беларусі захоўваюцца, а галоўная ўвага надаецца кантролю за іх выкананнем. Другі сцэнарый – гэта так званая збалансаваная дамова. І ён лічыцца найбольш спрыяльным з рэалістычных варыянтаў для Украіны і яе саюзнікаў. Масква прыходзіць да высновы, што працяг вайны становіцца даражэйшым за кампраміс. Гэтаму могуць спрыяць запавольванне расійскага наступлення, эканамічныя цяжкасці, працяг заходняй падтрымкі Кіева ды эфектыўныя ўдары па расійскай вайсковай і энергетычнай інфраструктуры. У гэтай мадэлі напрыканцы 26-го года заключаецца перамір'е і Расія згаджаецца замарозіць лінію фронту. Украіна ідзе на абмежаваныя палітычныя саступкі, напрыклад, адмаўляецца ад уступлення ў НАТО, але атрымлівае надзейныя гарантыі бяспекі і доступ да міжнароднага фонду аднаўлення. Пры гэтым Захад не спяшаецца са скасаваннем санкцый супраць Масквы. Ну і трэці, найгоршы сцэнарый – гэта дамова на карысць Расіі. І ён прадугледжвае значна менш выгадныя для Кіева ўмовы. Украіна губляе магчымасць працягваць вайну праз недахоп вайсковай дапамогі, а Злучаныя Штаты фактычна схіляюць яе да прыняцця расійскіх патрабаванняў. У выніку Кіеў адракаецца часткі акупаваных тэрыторый, абавязваецца не ўступаць у НАТО, ды істотна скарачае свае ўзброеныя сілы. У такім выпадку Еўропа таксама паступова змягчае ціск на Маскву, а частка санкцый можа быць адмененая. Пакуль што найбольш імаверным па-ранейшаму застаецца захаванне статус-кво, аднак сцэнарый збалансаванай дамовы ўжо выглядае больш верагодным, чым варыянт, пры якім Украіна будзе вымушаная пайсці на нявыгадныя для сябе ўмовы. Разам з тым эксперты прызнаюць, што апошнія месяцы прынеслі і новую пагрозу, якой у даследаванні амаль няма. Яны ўжо не выключаюць і гарызантальнай эскалацыі. Прасцей кажучы, сцэнарыя, калі вайна распаўсюдзіцца і на тэрыторыю Беларусі. Паводле ацэнак экспертаў, такі рызыкоўны варыянт стаў больш імаверным пасля таго, як Расія апынулася перад неабходнасцю вырашаць пытанне новай хвалі мабілізацыі.
І калі Крэмль пойдзе на гэты крок, то частка новых падраздзяленняў можа быць перакінутая ў Беларусь для падрыхтоўкі, манеўраў альбо нават выкарыстання беларускай тэрыторыі для новых удараў па Ўкраіне. Менавіта таму гэты сцэнарый аўтары называюць дрэнным статус-кво. Але ніводзін з гэтых магчымых варыянтаў не азначае хуткага вяртання Беларусі да нармальных адносін з Захадам. Ва ўсіх выпадках Мінск застаецца моцна залежным ад Масквы. Розніца будзе толькі ў тым, наколькі глыбокай стане гэтая залежнасць, маштабе рэпрэсій ды магчымасцях для абмежаванага дыялогу з Еўрапейскім Саюзам. Калі сітуацыя на фронце істотна не зменіцца, то Беларусь фактычна застанецца ў сённяшнім стане. Еўрапейскі Саюз працягне разглядаць яе як найбліжэйшага саюзніка Расіі. Асноўная ўвага будзе надавацца ўжо не пашырэнню санкцый, а барацьбе са схемамі іх абыходу. Паводле даследавання, Злучаныя Штаты могуць працягнуць асцярожны выбарачны дыялог з Мінскам. Ён будзе тычыцца перадусім гуманітарных пытанняў, вызвалення палітвязняў, працы амерыканскай амбасады альбо зніжэння рызыкі далейшага ўцягвання Беларусі ў вайну. Але пра сапраўдную нармалізацыю адносін гаворкі таксама не будзе. Сам жа Лукашенка хутчэй за ўсё таксама будзе спрабаваць аднавіць асобныя эканамічныя кантакты з Захадам, не змяняючы сваёй палітыкі. Ён працягне падтрымліваць Расію, але адначасова будзе шукаць магчымасці атрымаць выгаду ад абмежаванага супрацоўніцтва з Еўропай. Унутраныя рэпрэсіі хутчэй за ўсё працягнуцца, хаця іх формы могуць стаць менш дэманстратыўнымі. Замест новых крымінальных спраў улады часцей будуць выкарыстоўваць адміністрацыйны пераслед, звальненні ды іншыя формы ціску. Не зменіцца і галоўная пагроза для рэгіянальнай бяспекі – расійская вайсковая прысутнасць у Беларусі. Пры гэтым аўтары даследавання адзначаюць цікавую дэталь. На іх думку, няма дастатковых падстаў сцвярджаць, што расійская тактычная ядзерная зброя ўжо размешчаная ў нашай краіне. На думку аналітыкаў, пакуль што Крэмль выкарыстоўвае гэтую тэму перадусім як элемент палітычнага ды інфармацыйнага ціску. Найбольш перспектыўным для Беларусі аўтары даследавання лічаць сцэнарый так званай збалансаванай дамовы. У гэтым выпадку яны не чакаюць рэзкага павароту краіны ў бок захаду. Беларусь застанецца часткай расійскай сістэмы бяспекі, а яе вайсковая залежнасць ад Масквы яшчэ доўга будзе вызначаць стаўленне Еўропы да Мінска. Але менавіта гэты варыянт пакідае найбольш прасторы для асцярожнага дыялогу з Захадам. Ну а найгоршым сцэнарыем для нашай краіны даследчыкі лічаць варыянт, пры якім Расія атрымае адчуванне перамогі, а Захад будзе імкнуцца як мага хутчэй нармалізаваць адносіны з Масквой. У гэтым выпадку Беларусь рызыкуе яшчэ больш замацавацца ў расійскай сферы ўплыву. У такім выпадку аслабленне санкцый можа прынесці Мінску кароткатэрміновую эканамічную выгаду, але адначасова яшчэ больш павялічыць яго залежнасць ад Крамля. Лукашенка жа атрымае магчымасць палепшыць эканамічнае становішча, не мяняючы ўнутраную палітыку, а таксама не мяняючы адносіны да Захаду. Таксама гэты варыянт можа прывесці да ўзмацнення расійскай вайсковай прысутнасці ў нашай краіне, бо пасля заканчэння баявых дзеянняў Масква можа перакінуць у Беларусь частку падраздзяленняў, вызваленых з украінскага фронту, выкарыстаўшы іх для стварэння новай вайсковай інфраструктуры, рэгулярных вучэнняў альбо пастаяннага базавання. Яшчэ адна небяспека – гэта знікненне Беларусі з міжнароднага парадку дня. Калі пасля заканчэння вайны асноўная ўвага Захаду будзе сканцэнтраваная на адносінах з Расіяй і аднаўленні Украіны, то беларускі палітычны крызіс можа адысці на другі план. На думку экспертаў, менавіта гэты сцэнарый стаў бы адным з самых небяспечных, бо дазволіў бы Мінску і Маскве без асаблівай увагі звонку канчаткова замацаваць цяперашнюю мадэль адносін. Памёр беларускі дыпламат Валерый Брылёў. Ён працаваў на дыпламатычных пасадах у Літве і Балгарыі, а з 96 па 2001 год быў паслом спачатку ў Югаславіі, а затым у Сербіі і Чарнагорыі. У канцы нулявых чыноўнік быў паслом Беларусі ў Кыргызстане і Казахстане. Прычым цікава, што Брылёў пачынаў працоўны шлях як архітэктар, і па яго праектах нават пабудавалі шэраг будынкаў як у Беларусі, так і за мяжой. Дыпламата не стала 29 чэрвеня. Ён на 68-м годзе жыцця. Беларусы працягваюць звяртацца да генетычных тэстаў на бацькоўства, і часам гэта прыводзіць да трагікамічных гісторый. На гэты раз бацька свежым вокам паглядзеў на свайго падрослага сына і вырашыў, што падабенства паміж імі няма. Праўда, сам мужчына не пайшоў рабіць тэст ДНК, звярнуўся адразу ў суд і запатрабаваў выключыць звесткі пра яго як бацьку з запісаў актаў грамадзянскага стану. У адказ была прызначаная экспертыза, якая паказала, што падобныя яны ці не, але малы дакладна з'яўляецца яго сынам.
Цяпер недаверліваму бацьку прыйдзецца яшчэ і аплаціць тэст, бо ў такім выпадку ўсе выдаткі кладуцца на таго, хто падаваў у суд. Вось такія навіны чацвярга. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.